рэлігія, яно якое месца займае у, я не ведаю, у нацыянальнай ідэі ўвогуле? Ну, Бог не для того, каб дзіркі вот гэты закрываць, да, якія там ёсць. Либо Беларусь там убирались, да, превыше всего, либо Господь превыше всего. Жыві сваім розумам, дзе ў гэтай ідэі месца для Бога і не знайшлося. Мы будзем гаварыць пра нацыянальную Мы ідэю. живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Циником выступаете все. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, у якой мы спрабуем знайсці, намацаць, распрацаваць, прамовіць беларускую нацыянальную ідэю. У эфіры для вас працуюць, як звычайна, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук і наш сённяшні адмысловы госць, тэолог Наталья Василевич. Добрый день, Наталья. Вітанне. Я вот нават неяк сумеўся крыху, адчуваю сябе не вельмі патрэбным тут чалавекам, бо у тэалогіі, у нейкія такой рэлігійных справах я зусім недасведчаны, але паспрабую, прынамсі, неяк мадэраваць размову. Вось Максіму аддаю ўсе лаўры галоўнага вядучага, але все ж таки пачну вось з самага пачатку. Наталья, вот скажыце мне як тэолог, а ўвогуле нам патрэбная нейкая нацыянальная беларуская ідэя, ці все ўжо даўным-даўно там у старым, у Новым Завеце напісана? На мой погляд, у нас эта ідэя ёсць, як нейкі такі дэпазіт, скажем так, у банку. Вось мы можам з яго там нейкія працэнты здымаць, да, можам цалкам зняць, патраціць на штосьці іншае. То бок, безумоўна, у беларусаў ёсць пэўныя нейкія там канцэпты і там, не ведаю, вобразы, метафоры, практыкі, стыль жыцця, лад жыцця. Вось. І ён змяняецца, але нам ёсць адкуль браць, да? Нам не абавязкова браць толькі са свайго дэпазіта, тому што там, як вы кажаце, і стары новы запавет, адтуль таксама можна браць. Усё як культура дзейнічае, гэта адкрытая прастора, з якой кожны можа браць, колькі унясе. Калі яму гэта сапраўды трэба. Кожны можа браць, а бяруць? Не ведаю, як ведаеце, ёсць такі таксама вобраз этой валізкі без ручкі, да? Што часам бывае бяруць, а што з гэтым рабіць незразумела. Вот мне бывае нясем нешта, і кінуць ужо шкада, да? Шмат пранеслі, і што з гэтым рабіць таксама незразумела. Вось, таксама, я думаю, што кожны чалавек, кожная там група, супольнасць, яны для сябе вырашаюць. Вось, я лічу, што у нейкі момант штосьці выкінуць, да? Галоўнае, каб гэта все было экалагічна выкінуць, гэта не праблема, не дрэнна, гэта, магчыма, тое, што трэба зрабіць. От Бог, рэлігія, яно якое месца займае у, я не ведаю, у нацыянальнай ідэі ўвогуле? Я не ведаю, мне здаецца, што гэта рэчы не абавязкова звязаныя паміж сабой, і штучна звязваць іх я б таксама не стала. То бок я не падзяляю такія ідэі, вось як там БХД, напрыклад, прапануюць, там Малады фронт некалі прапановаў, калі там Бог ставіцца ў цэнтр нацыянальнай ідэі, тому што все ж таки народы, палітычныя нацыі, там этнічныя нацыі, но все равно складаюцца з розных людзей розных там рэлігійных поглядаў, і таму упіхваць Бога некуды, вот у нейкую такую канструкцыю, мне здаецца, не мэтазгодна, і Бог не для того, каб дзіркі вот гэты закрываць, да, якія там ёсць. Хаця, конечно, ён можа і розныя дзіркі закрываць. Часам гэта все ж таки закрыць экзістэнцыйную дзірку ў сваёй душы толькі Богам можна, да? А вось нейкі там нацыянальныя недахопы, там чагосьці у нас не хапае, я б не стала Бога. Таму што это робіцца заўсёды штучна. Вось, я калі читаю часам Паўла Северынца, да, у яго все заўсёды сходзіцца з Богом, да, там шкварка нават можа стаць вобразам, дакладней быць звязанай з ахвярай у Іерусалімскім храме, да, я думаю, што святары Іерусалімскага храма, яны б з галавы схапіліся, калі б пачулі параўнанне
тука вот гэтых там ахвярных жывёлаў са шкваркай беларускай, да? І таму я як бы я люблю всякие там паэтычныя метафоры, вобразы, але не люблю, калі это вот нацягваюць плоскую зямлю на глобус, да? Як бы не трэба гэтага рабіць, на мой погляд, і тым больш не трэба гэта рабіць для кагосьці іншага. То есть для сябе ты можаш пабудаваць любую карціну свету, хай там у цябе там людзі у Аўстраліі ходзяць да гары нагамі, да, але ну, як бы гэта твоя карціна свету, ты з ёй жыві, але нікому іншаму як бы навязваць не трэба. Нават калі ты за яе штосьці атрымліваеш, калі у тебе там кайф ад гэтага, там ці не ведаеце, карысць нейкая. Вось это твоя асабістая справа, і як бы калі людзі як бы, ты можаш гэтым падзяліцца, калі людзі прымуць, то яны прымуць. Ну, як бы, я думаю, што я б не стала вось так адназначна нейкі вот такі адзін як бы, пласт, калі мы возьмем, да, ну, як бы для мяне нацыянальная ідэя нашмат стайная. Это такое штосьці, вот як казала, дэпазіт у банку, да, думаю, чаму грошы? Грошы это такая рэч, якая, ось это не товар, да, это якраз вот это выражэнне нейкае сімвалічнае ўсяго. І для мяне нацыянальная ідэя прыкладна гэтак жа працуе. Вось, это нешта такое, што, ну, я б нават не стала гэта фармуляваць. Таму што, ну, ад фармулявання гэтага, мне здаецца, яна становіцца вот не дрэвам, якое расце, да, там нейкім крэслам ці сталом, які ўжо нікуды не расце, вот, і так вот. Хаця стол таксама рэч патрэбная. Ось, ну я аддаю перавагу жывым дрэвам, да, якія растуць, развіваюцца неяк па сваёй логіцы, па сваіх законах. Вот смотрите, есть музей Максима Богдановича. Музей. И я захожу в музей. Да, допустим, я читал много Максима Богдановича, допустим, мне нравится его поэзия, допустим, она, когда я ее читаю, я переживаю возвышенные чувства. Да, вот я захожу в музей Максима Богдановича, там все про Беларусь, да, Беларусь цвети, Беларусь развивайся. И потом я захожу в церковь. Да, вот в чем разница между... И в музее Максима Богдановича, как человек, который любит Беларусь, как человек, который любит тексты о Беларуси, написанные Максимом Богдановичем, да, я там в музее переживаю возвышенные чувства. И такие же возвышенные чувства я переживаю в храме, да, когда я вижу Иисуса, и у меня в руке там Евангелие, и в чем разница вот между... Это разные ощущения, разные переживания возвышенного, или одно и то же самое? Ну, я ўвогуле чужие переживания неяк ацэньваць не могу. Ось, і там для мяне, напрыклад, Максим Богданович, гэта аўтар, ну, ён цікавы вельмі аўтар, это адзін з такіх моих любимых паэтаў, і менавіта тым, што ён стараўся быць беларусам, да, пры тым, што ён, як бы, ягоныя перадумовы, яны былі такі неспрыяльныя для гэтага, да, яму прыйшлося вучыць там беларускую мову, ён, ну, калі прыехаў у Вільню, і беларусы яго сустрэлі ўпершыню, кажа, там я не мог, ён уже быў вядомы беларускі паэт, але па-беларуску размаўляць не ўмеў, ён умеў толькі пісаць. Ну, таксама ёсць такая з'ява, што там вершы Максима Богдановича, рыфма ўся, яна, ў прынцыпе, калі перакладаць на рускую мову, то, як бы, захоўваецца рифма, то бок і цалкам верагодна, што ён просто як бы перакладаў гэта там з рускай мовы, да? І ён хацеў гэта, ён ну, от, там, напрыклад, у яго ёсць адзін з вершаў, да, ён як бы вельмі часта пісаў пра зоркі. Да, некалькі там зорка Венера, ёсць яго вершы, адзін з самых вядомых. А таксама у яго ёсць верш пра «Я хацеў бы спаткацца з вами на вуліцы», да? Пра тое, што мы ўсе лецім да зорак, і вось такія дробныя нейкія там нашы зямныя справы, гэта ну, мы павінны ўсе жыць у міры, усе людзі, ўсё чалавецтва, мы адна сям'я, і вось у там перспектыве космоса, да, усяго там бясконцага сусвету, мы ўсяго толькі маленькая нейкая там не ведаю, малекула у гэтым усім космосе. Вось, і таму, ну, як бы, я, напрыклад, не перажываю ніякіх узвышаных пачуццяў, калі я заходжу ў музей Богдановича, да, для мяне ўсё ж такі там музей Богдановича не з'яўляецца сакральнай прасторай, але калі я чытаю вершы Богдановича, я магу перажываць там нейкія пачуцці. І гэта таксама ў царкве, як бы, гэта проста штосьці
што мае для цябе сэнс, да? То есть для мяне сэнс мае, там, для іншага чалавека. Хтосьці не перажывае ніякіх пачуццяў, камусьці гэта наадварот непрыемна, там у царкву заходзіць, там пахі не падабаюцца, там адзень, то есть все такое незразумела і ніякага сэнсу для чалавека не робіць. Вот мне падабаецца гэты выраз, такі у нас такого выразу няма, вот па-ангельску to make sense, да? То есть рабіць сэнс нейкі. Вось, і калі для мяне, я можа і ў царкве, я не магу сказаць, што я узвышаная перажываю ў царкве як такой, як у сакральным будынку. Для мяне царква гэта ў першую чаргу там нейкая супольнасць людзей, якія разам моляцца, у нейкіх словах малітвы, я можа перажываю нешта такое узвышанае, але гэта можа там адбывацца там на беразе возера, это можа адбывацца там у нейкім падвале, там у нейкім скляпенні, нават там у басейне, я не ведаю, у нейкіх іншых месцах, якія набываюць, які маюць такое, скажем, не ведаю, значэнне проста як нейкая атмасфера, антураж, не заўсёды які супадае са зместам. Смотрите, я к чему это спросил. Вот эти все вещи, и религия, и национализм, они очень ревнивые. В том смысле, что во Христе нет ни Эллина, ни Иудея, да? Во Христе ты можешь говорить на каком-то языке, ты можешь жарить шкварку или не жарить шкварку, но главное, Иисус для тебя превыше всего. Да, Иисус, Его слова, Господь – это то, что важнее всего, и рядом с Ним ничего не должно стоять. «Я у тебя Бог, и не будет у тебя других богов». Да? И там в других частях Евангелия Иисус говорит, если пока ты любишь мать свою и там, родню свою больше, чем меня, ты недостоин меня. Да, то есть Иисус и вера, и Господь, да, они выше семьи, выше языка, выше культуры, да, они выше вообще всего. Да, и в этом смысле, если рядом что-то появляется, да, это как всегда какое-то там подозрение в ерости. То же самое и в Беларуси. Да, с точки зрения Беларуси, вот, предположим, не дай бог, конечно, но в Беларуси случится какая-то война. Да, для белоруса, для националиста, пойти на войну и пожертвовать своей жизнью, да, за то, чтобы Беларусь жила, это нормально. Да, и пойти на эту войну еще и убивать кого-то, там, нападающих, это нормально, это правильно. Да. Пантеон мучеников, пантеон как бы святых национальных, да, националистов, героев, да, это, в общем, люди, для которых легко убить. Для христианина вот в этот момент это будет большая проблема. Он не будет убивать за Беларусь, потому что для него Беларусь не является сверхценностью. Да, для него Беларусь, это случайность. Господь создал меня белорусом. Но это что-то неважное, потому что важнее всего над всем этим, да, Иисус, над всем этим Господь. Да? И здесь получается две разные веры, которые друг с другом никак не могут сочетаться. Потому что либо Беларусь там убирались, да, превыше всего, либо Господь превыше всего. Да, если ты пытаешься это сочетать друг с другом, то это несочетаемые вещи. Они начинают друг друга подчинять. Добре, що тебе зараз не чує Паша Северинец. Я не ведаю, для меня такой проблемы, то есть это проблема не з майго сусвету, скажем так. Я, шмат рэчаў існуе там у свеце, да, там і нацыі, там нейкія народы, палітычныя сістэмы, краіны, яны, змяняюцца з часам, рэлігій таксама шмат у свеце, і, ад таго, што Бог з'яўляецца звышкаштоўнасцю, да, там, ці Ісус з'яўляецца звышкаштоўнасцю, это не значыць, што гэта дае нейкую там матывацыю забіваць кагосьці, да, за гэтую каштоўнасць. Как раз наоборот. Есть такая, не помню уже, где ты вычитал, но вот когда турки брали Константинополь, больше 100 тысяч молодых греков, византийцев, они, в общем-то, не пошли воевать. Да, для них, это не есть проблема. Я не буду защищать эту страну, да, потому что Господь говорит, не поднимай оружие. Да, я не буду идти в ад за эту страну. Есть, опять же, эта проблема отношения византийской, абсолютно христианской цивилизации к убийству, она была очень неоднозначная. Да? Были же случаи, когда византийское войско возвращается в город с победой. Да, они там победили мусульман, по-моему, очередной раз. И епископ запрещает солдатам входить в город.
Они должны месяц, полтора-два провести в посте и молитве, потому что они убивали. Да, и это, в общем, была такая большая проблема для византийских императоров, потому что с точки зрения вот таких жестких христианских ортодоксов, да, ты не можешь, нет такой ситуации, в которой ты можешь обнажить меч. Да, ты можешь, ты можешь пожертвовать своей жизнью, но никогда ты не нападешь ни на кого, да, ты никого не убьешь. Да, и это расхождение между национальной идеей, да, и христианством, ну, и религией, да, оно очень сильное. Да, но для Візантії, тому що все ж таки в Візантії була така специфічна церковно-державна система, скажем, да, і для них це справді була проблема, тому що церква з державою, вони такі були, ну, скажем, нероздільні, ось як, і при гэтым, ну, то есть їм справді треба було ніяк, паколькі державні інтереси ніякі були, і при гэтым треба було ніяких там християнську віру заховувати. Їм вот эта моральна проблема паўставала. Цяпер же гэта ўсё адбываецца якби на індивідуальному зроўні, тут кожен сам для себе чоловік вирішає. От ягоная віра дозволяє йому там забивати, ці не дозволяє, ну, да? Дозволяє йому воювати. Ну, є ж і тексти Євангелія, да? Там же написано. Ні, ну ясно, ну якби люди ж інтерпретують це все як, от, як люди супольності ніякі, вони якби це інтерпретувати можуть по-розному, да? Тому що навіть і християнство для когось може бути от, такі, ну, такою зброєю, скажімо так, войовничою зброєю, яка не тільки легітимує, але ввогуле мотивує на некий гвалт. Ось. І, до речі, от на Конгресі дослідників Білорусі, який буде у Вільні у вересні, ми якраз робимо таку цілу теологічну секцію, яка буде присвячена церкві гвалту, ахвярам, агресорам і свідкам. Ось. Тому що, справді, це проблема якби, гвалту, проблема вот, війни, проблема того, что мы можем, ну, где проходить вот эта межа гвалту, як мы можем его признавать, выкрывать. Это как бы проблема, мне здається, не вирашена. Хотя той ж православне богослов'я за 20 століття, воно зробило, ну, скажімо, таку еволюцію, яка бачена там у документах, наприклад, Святого і Великого собора. Бачно, що коли раніше був концепт такої справедливої війни, так званої, і навіть там у документах Руської православної церкви є ідея про некую справедливу війну. Покольки там з початку 20-го століття, все ж таки з кінця 19-го, так само національні рухи були, було вельми шмат таких національно-церковних утворень, да, от з цим зв'язаний парад аутокефалії, тобто аутокефалія це, ну, в сенсі такої політичної, ну, стала політичною формою такої церковної організації там, православного народу, ну, зв'язаний з національною державою. Ось, етнонаціоналізм такий з'явився. То, безумовно, коли йде оцінка така етнонаціональна і богословська, да, тут якби, ми трапляємося правди у проблему того вот это геройства з оборони айчини від ворога і так далі. Ось, тепер же ми, коли навіть поглядим вот в этом усеправославном процессе, скажем, документы, хотя не безумовно, може, не усіми якби приймаються на узровні свідомості, але ця еволюція є, що у документі «Місія православної церкви у сучасному світі» держава, концепт держави, він ввогуле не вживається тільки один раз, як умови секулярної держави. Все, якби гэты дзяржаўныя канцэпты не доходять, і таму будзе доходить вот эта национальная, ну, такая риторика геройская. То есть теперь понятия справедливой войны больше нема. Справедливым может быть только мир. Войны справедливой ніколі не бывае. Вось. І, безумоўно, патрэбна яшчэ час, каб увогуле асэнсаваць для нас, вось, што такое мир, да, что такое справедливость, там, что такое правы человека, и, ну, мне здаецца, гэта больш важны канцэпт, там, напрыклад, нацыянальная незалежнасць. Ну, прынамсі, для мяне гэта, потому что канцэпцыя нацыянальнай незалежнасці, она вельмі часто звязана з таким, ну, з паняццем суверэнітэта, да, але, ну, калі мы побачым вот тренд, ну, цяпер ён, напэўна, закончыўся і пайшоў адваротны бок, але тренд адмаўлення ад суверэнітэта дзеля чагосьці іншага, да, адмаўлення, вот сама па ідэі канцэпцыя правоў чалавека, гэта
ёсць ідэя, што там дзяржава, як улада, да, суверэнна, яна адмаўляецца ад часткі свайго суверэнітэта на карысць там нейкіх там судовых органаў, напрыклад, Еўрапейскага суда па правах чалавека. І ўжо нават адзін грамадзянін, чые правы парушаюцца, ён можа супраць сваёй дзяржавы ісці судзіцца. Вось, і там у Расіі, напрыклад, зараз абмяркоўваецца, это не патрыятычна. Як гэта, нават калі мы чытаем справы, да, як называюцца, там, Какинакис супраць Грэцыі. Да хто ты такі Какинакис, і як ты можаш супраць сваёй роднай краіны ісці з каким-то еўрапейскім суддзям і штосьці там патрабаваць. Вось, але, ну, па ідэі, вот як гэты дамовы заключаюцца, то есть, як бы, дзяржавы, яны самі ідуць на тое, што мы адмаўляемся ад часткі свайго суверэнітэта, дзеля там правоў чалавека. Альбо, калі мы возьмем там такі утварэнні, як Еўрапейскі Саюз, да, дзеля там нейкіх эканамічных ці палітычных пытанняў, там дзяржавы таксама адмаўляюцца ад часткі свайго суверэнітэта. І зараз вельмі такая вялікая спрэчка ідзе, вот, ну, как бы вяртанне суверэнітэта, да, вот гэтыя там сілы у Еўропе, которые там новыя сілы, да, там, вот мы вяртаем свой суверэнітэт, нам гэта Брюссель уже надакучыў, мы не хочам, каб нам какие-то брюссельскія чыноўнікі дыктавалі, што нам рабіць. Вось, і тое ж самае, як бы, адбываецца і там ва ўсходняй Еўропе, да, то есть вот вставанне з кален, гэтыя все бясконцы, гэта ўсё, як бы, пад сцягам вот этого суверэнітэта ідзе. Але суверэнітэт, это калі мы, ну, вот, почитаем там нашу конституцию, да, что подмурком вот этой вот улады, подмурком вот державной улады, все равно з'являецца народ, да, а народ, это, здаецца, ёсць, як бы, народ, але, ну, у народе розныя людзі ёсць, як бы, як такога народу няма, ёсць людзі з рознымі інтарэсамі, з рознымі пазіцыямі, з рознымі уяўленнямі пра тое, як павінна развівацца дзяржава, і, ну, гэта там дэмакратычны працэс, раней лічылася, што там больш вот выборы, яны, напрыклад, дазваляюць вызначыць гэту там волю народа, волю большасці і нейкім чынам яе вот у дзяржаўную палітыку праз дзяржаўныя органы неяк вот імплементаваць, да? Але, ну, вот і цяпер мы бачым, што там дысфункцыональна, то есть это цалкам дысфункцыянальная, як выявілася, сістэма, таму што там дэмакратычныя выбары, нават калі яны дэмакратычныя, нават калі галасы там падлічваюцца правільна, мы не можам гарантаваць тое, што дзяржава будзе ісці, ну, там, належным нейкім чынам, належным шляхам, калі будуць там інтарэсы ўсіх груп неяк забяспечвацца. Вось, таму што сапраўды вось гэтыя меншасці так званыя, да, вот нават калі мы паглядзім апошнія, вот мне ўражвае, да, вот гэта апошнія падзеі, допустим, в некаторых гарадах, калі пандусы ў пад'ездзе хочуць людзі зрабіць, ну, як бы ёсць людзі з абмежаванымі магчымасцямі, мы хацелі б зрабіць пандус. І жыхары гэтага пад'езда, яны кажуць, мы не хочам, каб вы рабілі пандус, ну, там, пераязджайце куды-небудзь, там, ці прыдумляйце какую-нибудь іншую сістэму, тому што нам тут незручна будзе хадзіць, у нас будзе, там, нашы кватэры будуць больш танныя, мы не зможам іх прадаць, з-за того, што у нас тут у пад'ездзе невядома, што робіцца. Нам гэта незручна. Вось. І, ну, тут пытанне, ну, яны вроде дэмакратычна сваім пад'ездам вырашылі, што, ну, мы не хочам гэтага пандуса. А ну, наколькі гэта па-чалавечы апраўдана? Гэта, ну, як бы, вялікае пытанне, мне здаецца, гэта зусім не апраўдана. Я бы хотел просто вернуться обратно. То есть из того, что вы сейчас сказали, я понял следующее. Вы утверждаете, что жесткая позиция между национальным верой в нацию и верой в Бога, во Всевышнего, ее не существует. И что люди каким-то образом умудряются это все с другом сочетать. И сочетание несочетаемого, да, сочетание вещей, которые взаимно отрицают друг друга, это и есть, в общем, норма, и так это и нужно принимать. Не, ну гэта норма там для кагосьці сапраўды гэта норма, ну таму што мяне ўражвае, вот я бываю ў царкве, ну как бы сваёй праваслаўнай царкве, мне часам здаецца, што там людзі, якія побач са мной моляцца, паміж намі там рэальная прорва, як паміж гэтым Лазарем і гэтым багачом, які там і ні туды, ні сюды мы пераходзіць не можам адзін да аднаго, што мы настолькі по-рознаму ўспрымаем увесь свет і нават Бога, што, ну, мы это не то, што розныя рэлігіі, то ўвогуле там розныя нейкія, ну, светапогляды цалкам адрозніваюцца. Вось, і, ну, это неяк все равно неяк сыходзіцца разам. Ну, это
і калі мы паглядзім, то есть плюралізм такі вот, як бы, і то, як людзі будуюць сваю ідэнтычнасць, скажем, да, ён, ну, у кожнага чалавека это можа быць абсалютна розная вот эта сістэма гэтых там пазлаў, да, этой мазаікі, там хтосьці можа там дакідаць мазаіку там адным чынам, хтосьці іншым чынам, у кагосьці можа праглядацца нейкі вобраз за гэтай мазаікай, у кагосьці можа просто там быць вот разнакаляровая там сценка атрымацца, вось, але, ну, як бы людзі, ну, гэта, ну, як бы факт, не заўсёды людзі, канешне, гэта робяць свядома, не заўсёды яны, як бы, просто кажуць, так, покажите мне, якая тут мозаика, зараз я себе какую-нибудь идентичность складу, да. Часам гэта, ну, вельмі часто гэта нейкі знешнія ўплывы, да, там уплыв сям'і, адукацыі, тэлебачання, не веду, нейкіх лідараў, вось. Ну, як у канкрэтнай вот у асобе, у канкрэтнай адзінкавай асобе, скажем, гэта все рэалізуецца, гэта заўсёды, ну, як бы, пакуль ты з гэтай асобай не паразмаўляеш, ты, як бы, да, як бы я можна вот как бы так дадам. Адам Глобус, калі быў у нас у праграме, ён так сфармуляваў сваю нацыянальную ідэю: барані сваё, а здраднікаў караць аж да забойства. І вось калі ўзяць гэта як нацыянальную ідэю, то яна падыходзіць, ну, па вялікаму рахунку, калі вот мы раптам яе прымаем, яна падыходзіць як для людзей, якія, скажем так, атэістаў, так і для вернікаў сённяшнім, па сённяшнім. Ну, каким? Ну, то есть, может быть, для мусульманина оно подойдет. А для христианина барани свое. Там в Евангелии Господь говорит: если твой там человек, у тебя есть 2 рубашки, человек просит тебя рубашку, да вообще отдай ему все. Да, там, ну, нужны кому-то деньги, ну, на, забирай. Да. В общем, все Евангелие пропитано духом, типа, ну, если кому-то нужна помощь, да вообще разденься и раздай все. Да, и тогда ты будешь классным. А тут, говорит, барани свое. Да, ну, до речі, оборони Павла Северинца, хочу сказати, що його вот этот концепт «отдавать» білоруси як нація, яка всім все віддає, это, ну, один з таких основних ягоних концептів от його національної ідеї. Тогда вам Путіну понравится. Ось, і він каже, що ми всім віддаємо, тим ліку Росія, так само подобається, як він формулює, що у Росії це нафта це вельми така чорна матерія, да? Ось, а ми, білоруси, у нас нафтоперапрацовуючі заводи, і ми з цієї чорної матерії робимо робимо пластик різний там. Ні, думаю, про молоко. І блискуче, да. Боже, молоко ми з її робимо. Ось, ну, така ідея присутнічає, і він, якби, от, якраз спробуючи примирити християнство з націоналізмом, він Примирить непримиримое. Да, він якби випрацював таку ахвярну, вот, таку, якби, християнську ідею «отдавать». Ось. Ну, мені здається, що «отдавать» кожен «отдавай своє», я б так сформулювала, тому що «отдавать чужое», да. вот этого не треба робити. С точки зрения... То есть вы зараз сформулювали национальную идею, свое бачення, і «отдавай свое». Ні, я просто, якби, да, це не зовсім, ну, якби, безумовно, це, якби, паразитизм на чужой ідеї, да, яка тут прогучала. Но я тут підкреслюю на це слово, коли віддаєш, то віддавай своє, тому що, якби, ми не можемо, от, ну, знову таки, ми як, ну, часто хочеться віддати честь чужое, да, у когось забрати, комусь віддати. Ось, да. І це я не бачу в этом... Забрати і поділити. Забрати і поділити, да, і так далі. Сапраўды, треба неким, ну, то есть, все повинно не грунтоваться на вот этой свободной воле в неким сенсе человека, да, и тому, якби, любі, ну, чому, менавіта тому гэтай нацыянальнай ідэі, як нешта навязанае, я, якби, не прымаю. То есть я не хочу, каб мне хтосьці сказаў, што ты беларус, таму рабі вось так. Таму што, ну, мне часта з гэтым даводзілася сутыкацца, і вельмі часта вот я бачу, там, я, напрыклад, говорю по-беларуску, я православная, да, мне кажуць, как это несумяшчальна, як можна гаварыць по-беларуску і быць православным. Ну, православны, это ж русский мир, там, вось, альбо там ты говориш по-беларуску, але чому ти не в автокефальнай там якой-небудзь царкве. Вось. Ну, то есть, якби, ёсць нейкія стэрэатыпы, які, ну, нейкі чаканні кагосьці да мяне, што ад таго, што у мяне там вот нейкі адзін такі складнік маёй ідэнтычнасці, там, якую я заяўляю, ёсць, і ён павінен, якби, рэалізоўвацца ў нейкім іншым кроку. Но это так не павінна быць. Ну, якби, ну, я спрабую там жыві сваім розумам, да, я б так сказала. Не барані
цани свае, жыві сваім розумам, і вот это вот была б ну, ідэя нацыянальная. А вот каб жыць сваім розумам, ўсё ж таки вот эта вот ідэнтычнасць, мова, веданне там гісторыі, культуры, спадчыны, вот это вот важно ці не? Я думаю, что так. Ну, то все ж таки от прадзедаў спакон вяком мне дасталася спадчына, да? І хаця безумоўна гэтую спадчыну можна і як бы профукаць, і ну вот зараз у меня, напрыклад, у спадчыну мне дасталася дача, да, так званае лецішча, і вот зараз каму зараз патрэбна, вот я спрабую яе прадаць, вот каму трэба, дарэчы, Аддай сваё, ну. Вот, просто О, Максиму трэба дача пад Мінскам. да, но гэта як бы насамрэч нікому гэта все не трэба, таму Да што ладно. гэта было трэба калісьці там, ну, яшчэ 5 гадоў таму, а цяпер ужо ніхто на гэтай дачы не ездзіць, і фактычна яны не прадаюцца, таму што людзям, ну, вот, як бы не патрэбныя вот там нейкае там поле ў 10 сотак, да, дзе там ён можа вырошчваць бульбу, таму што людзі неяк іншымі прыярытэтамі жывуць, вось, і таму, ну, як бы спадчына это таксама не заўсёды тое, што ты можаш так вот выкарыстаць, як бы, як ты можаш і хочаш. То бок не заўсёды тое, што вот мы маем вот гэтую там спадчыну, гэта тое, што табе сапраўды патрэбна, альбо што ты можаш канвертаваць у нешта. Ну, для мяне, напрыклад, там мова важная, да? Для мяне мова адкрывае новыя далягляды, яна дазваляе мне там спазнаваць там літаратуру нейкую, там песні, вось, это робіць сэнс для мяне, да, стварае нейкі для мяне сэнс, вось, і, ну, мне б хацелася, ну, я лічу, што там сапраўды ёсць чым падзяліцца, ёсць што зразумець, і ёсць што ацаніць, таму што гэта сапраўды там нейкія каштоўныя рэчы. І можа сёння гэта там кавалак зямлі ў 10 сотак дзесьці там пад Менскам, ён нікому не патрэбна, хто ведае, што будзе праз 20 гадоў, да? Як бы людзі, які з'язджалі з вёсак, яны таксама ну, там эти свае хаты разбіралі на дровы часта, тому што, ну, калі мне гэта спатрэбіцца. А потым тренд памяняўся, і зараз вот усе хіпстары, да, купляюць сабе закінутыя лапікі зямлі дзе-небудзь недалёка ад Менску і будуюць там сабе там новыя хаты, ну, пераязджаюць. Як бы это вельмі цяжка вот з гэтай спадчынай, то есть тое, што сёння не актуальна, ну, можа быць, заўтра актуальна. Ну, это зараз агучаная такая старая беларуская рыса, якая гучыць так, там, Язэп, у цябе там, там, я не ведаю, там, сякера ёсць, туда і мне. Ёсць, але раздаваць нема. Так і тут. І ўсё ж таки, вот да чаго мы прыходзім? Вот не раздавай сваё, а ўсё ж таки, вот як бы вы сфармулявалі? Я ж кажу, ну, жыві сваім розумам, вот, іншых слухай свой розум май, вось, як бы, я думаю, што гэта будь адкрытым і, ну, як бы, глядзі, ну, то есть... Ну, але ці вот нацыянальная гэта ідэя, вот, гэта ідэя тая, якая, вось, нацыю неяк, вот, збярэ вось у адзін такі і павядзе да светлай будучыні. Да, да светлай будучыні. Вот глядзіце, да, зараз недавно якраз на днях чытала ў Фейсбуку пра бульбу, што хтось, я не памятаю, хто піша, што вось гэтыя бульбашы, гэта ўсё савецкая ўлада зарабіла нас бульбашамі, а так мы бацвіннікі і хтосьці там яшчэ, што, ну, як бы сапраўды зараз, вот, калі мы пойдзем там беларускую нейкую там страўню, любую мы возьмем, там як бы базай будзе там бульбяныя всякія стравы. Вось, і гэта сапраўды нейкі момант, раптам бульба, якая ніколі не расла. Вот я памятаю, калі я в школе яшчэ вучылася, заўсёды там пра там нашы там гэта ўсе плямёны, которые насялялі, што вырошчвалі. Ну як што бульбу вырошчвалі. Вось, ну, як бы бульба стала настолькі асацыявацца з Беларусю, да, што многія ну просто не могуць памысліць сабе, што там яшчэ 100 гадоў таму гэтую бульбу ніхто не еў, і ну яна не была настолькі істотнай, важнай для... Я ўсё чакаю, калі нацыянальная ідэя прагучыць. Вось, не, я пра тое, што гэта такая штосьці такое плыннае, да, і вот, ну, сёння сапраўды бульба у нейкім сэнсе нацыянальная ідэя, ну, то есть такі складнік нацыянальнай ідэі, мы ўсе вот васількі, да, таксама я люблю «Че забыўшыся рука», цвяток радзімы Васілька. Вось, ну, нейкія асацыяцыі, яны ўзнікаюць з Беларусі, но пры гэтым вельмі часта
вот з бульбай там калі ў Бельгіі там ці нават там у Бельгіі таксама бульба ён таксама лічыць себе бульбашамі калі прыехала ўпершыню вот у Бон у рейнскую зямлю аказалася што дранікі гэта іх нацыянальная страва яны пастаянна ідуць гэтыя дранікі мы хацелі з сяброкай там зрабіць уражанне на гаспадароў надралі дранікаў аказалася зрабілі іх традыцыйную страву вось ну то есть мы часто вот нейкі там альбертыш васількі вот у некаторых народаў таксама гэта васілёк валошка з'яўляецца ну іх ідэнтыфікацыйным кветкай вось і просто трэба нейкім чынам ну то есть па-першае я разумею што няма ніякіх манаполій на сэнсы на вобразы на асацыяцыю на метафоры на сімвалы ну манаполій ніякіх няма і гэта добра некаторыя там беларускія рэчы калі хтосьці раптам скажа о круто у беларусаў оказывается вот такое было давайте мы гэта неяк разаўем это нейкая вот цікавая ідэя была цікавая там практыка нейкая там танец цікавы давайте мы его таксама зробім будзе это будзе наш ужо да то есть такое прыўлашчванне мы ж ад гэтага нічога не губляем ад того что там будуць спяваць нашыя песні есці нашыя стравы мы ад гэтага нічога не губляем это такое піратства кантрабанда вот якая у нас нічога не забірае она наадварот там нейкім нашым то что у нас ляжала дзе-небудзь там у куфары на дне да і яно просто атрымлівае новае жыццё дзякуючы там камусьці хто вот каму гэта стало цікавым і ён там з гэта там не ведаю сарафана пашыў там штосьці іншае да ну то есть не с аднаго боку то есть у нас няма нічога такого чтоб ніхто іншы не мог узяць і сказаць гэта наша да хтосьці кажа Марк Шагал нашы выдатна это супер это Светлана Алексеевич наша калі ласка яна ваша яна сусветная калі ласка бярыце Светлану Алексеевич любіце яе чытайце вось і ну то есть я не бачу чтоб мы згублялі ад гэтага і пры гэтым мы таксама можам браць штосьці чужое да і рабіць гэта сваім як мы калісьці вот узялі гэтую бульбу там ці нам яе нават навязалі і все і бульба цяпер наша і добра ну вось такая на жаль Максим трэба ўжо закругляцца такая вось ідэя нацыянальная ад тэолага Натальи Василевич жыві сваім розумам дзе ў гэтай ідэі месца для Бога і не знайшлося. Дзякуй вялікі. У нас вот ёсць, я ведаю, вы ўжо сказалі, вельмі любіце гэты знак, таму вось такая валошка ад Еўрарадыё і ад крамы «Сымбаль-бай» нам у падарунак насіце ў сваіх падарожжах, і хай гэта будзе такой нацыянальнай ідэі ад нас вам. Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук, Наталья Василевич, Ідэя X. Працягваем шукаць нацыянальную ідэю. Ідэя X на Еўрарадыё.